Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і прамовы, якія, як звычайна, можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. На мінулым тыдні 3 дні кіраўнік Беларусі правёў у Сочы. 3 дні перамоў і катання на лыжах з кіраўніком Расіі Владзімірам Пуціним. Гэтая поездка ў Сочы анансавалася як неабходная для перамоў па самых актуальных пытаннях. Але да чаго у выніку змаглі дамовіцца? Інфармацыя вельмі мала. Таму паспрабуем вызначыць, падсумаваць гэтую поездку з маімі гасцямі ў студыі. Гэта кіраўнік аналітычнага праекта Беларусь Security Blog Андрей Паротнікаў і палітычны аналітык Валерый Карбалевич. Добрый дзень, шановнае спадарства. Давайте самого такого может быть, галоўнага пытання і пачнем, спадар Валера, да вас як да аналітыка. Можна шляхам аналізу прыйсці да высновы, да чаго ж усё ж таки такога сур'ёзнага здолелі дамовіцца ці не здолелі дамовіцца кіраўнікі дзвюх краінаў падчас сваіх перамоваў у Сочы? Ну, на мой погляд, відавочна, што па асноўнаму пытанню, дзеля вырашэння якога і ладзілася гэтая сустрэча, бакі не дамовіліся, не паразумеліся. Маю на ўвазе праблему кампенсацыі Расіі і Беларусі, страт ад падатковага манэўру і тое пытанне, з якім гэтая праблема увязана Масквой, то бок паглыблення інтэграцыі ў межах будаўніцтва саюзнай дзяржавы. Ну, і тут мне падаецца такая цікавы момант, што Лукашенко і Пуцін ведаюць адзін другога ўжо 20 гадоў. Кожны год сустракаюцца па некалькі разоў, прычым многа гадзін. Яны павінны разумець адзін другога з паўслова, з паўпогляда. І тым не менш спатрэбілася 3 саміты, маю на ўвазе 2 перад Новым годам, 25 і 29 снежня, плюс гэты 3-дзённы саміт у Сочы, каб прыйсці да простай высновы, не дамовіліся, не пагадзіліся, не вырашылі гэтую ключавую праблему. Але адрозненне гэтага саміту ў Сочы ад 2 папярэдніх пераднавагодніх у Крамлі, на мой погляд, палягае ў тым, што гэтым разам бакі пачалі хаваць гэты правал. Пачалі неяк мікшыраваць яго, спрабавалі рабіць добрую міну пры дрэннай гульні, спрабавалі давесці да публікі, што ўсё окей, хаця насамрэч нічога не атрымалася. Спадар Андрей, я перад рыхтуючыся да нашай праграмы адмыслова перагледзеў гэты падыход Лукашэнкі і Пуціна да прэсы ў апошні дзень. І першае ж пытанне было па кампенсацыі, падатковым манёўру і гэтак далей. На што Лукашенко адказаў, што вы прычапіліся да гэтага падатковага манёўра, быццам акрамя яго нічога няма. І сапраўды, калі глядзець афіцыйныя паведамленні да пачатку ўсяго мерапрыемства, там было напісана, там культурныя нейкія, там гуманітарныя будуць праекты, аспекты разглядаць, нічога пра гуманітарны, пра падатковы манёўр і кампенсацыю. Так ці правы, спадар Валер, што менавіта для гэтага і сабіраліся? Ну, па-першае, калі ўжо паглядзець ад пачатку, то анансавалася як сустрэча, якая будзе прысвечана вырашэнню найбольш злабадзённых пытанняў дзвюхбаковых взаемаадносінаў. А у нас, па сутнасці, найбольш злабадзённае на сённяшні дзень гэта якраз такі гэта пытанне падатковага манэўра. Але мне падаецца, што ўсё ж такі не было адразу і ў планах дамовіцца. Мне падаецца, што гэта сустрэча, яна насіла характар аднаўлення ці спробы паляпшэння асабістых адносінаў паміж Пуцінам і Лукашэнкам. Бо калі паглядзець, то нават па часе, які быў прысвечаны менавіта такім перамовам у фармаце дэлегацыяў, то ён займаў вельмі непрацяглы адрызак часу агульнага знаходжання Лукашэнкі ў Сочы, а больш гэта якраз такая нефармальная камунікацыя і такія сентэнцыі там, так бы мовіць, адбыліся. А што будзе, былі агучаны, а што будзе з нашым саюзам пасля таго, як Лукашэнкі і Пуціна ўжо не будзе,
А вось як мы там будзем паглыбляць інтэграцыю, мы-то з Пуціным гатовы амаль заўтра, але вось ці народ гатовы. То бок, ну вось неяк все гэта стварала ўражанне, што гэта не столькі візіт менавіта працоўны і палітычны, колькі візіт проста паразмаўляць па-мужчынску, высветліць адносіны і прыйсці менавіта да нейкага асабістага паразумення. Ад якога ўжо штурховачся можна чакаць і паразумення міждзяржаўнага. Спадар Валер, вот вы сказали, что Лукашенко и Путин уже столькі гадоў ведаюць адзін аднаго, павінны разумець з полуслова. А вот спадар Андрей кажа, что поехали сустрэцца, каб наладзіць асабістыя адносіны. Якія асабістыя адносіны? Вот што ў іх адносінах зараз не так, что вот такое меркаванне існуе, і ці падтрымліваеце яго? Ну, сапраўды неяк цяжка казаць пра налажванне двухбаковых адносін пасля 20 гадоў знаёмства, пасля 20 гадоў шчыльнага супрацоўніцтва. Вось, таму я думаю, што ўсё ж галоўным было пытанне тое, якое бакі спрабуюць хаваць. І, дарэчы, усе чыноўнікі, усе вышэйшыя афіцыйныя асобы казалі менавіта пра гэта. Звярніце ўвагу, той жа амбасадар Беларусі ў Расіі Владзімір Семашка нават казаў, што я ўпэўнен на 100%, што бакі дамовяцца аб падатковым манэвры. То бок, ну, чалавек жа быў у курсе павесткі дня, што называецца. Таму я не думаю, што такія выпадковыя былі заявы ў атачэння двух кіраўнікоў. Вось. І зноў жа, глядзіце, Лукашенко адмаўляў, што яны ўвогуле абмяркоўвалі гэтае пытанне. Але звярніце ўвагу на склад дэлегацыі. З абодвух бакоў удзельнічалі віцэ-прэм'еры, міністры, адказныя за эканоміку, за энергетыку, за фінансы. То бок якраз тыя людзі, якія і павінны абмяркоўваць пытанне аб кампенсацыі падатковага манэвру. І я думаю, што гэта пытанне абмяркоўвалася. Вось, таму тут гэта такая, ну, скажем так, дрэнная міна пры добрая міна пры дрэннай гульні. Андрей, калі ўсё ж таки ўзяць за галоўнае, што паехалі для того, каб наладзіць асабістыя стасункі, ну, калі ўжо яны там і наладзяцца, то тады ўжо і закінуць пра кампенсацыю падатковага манёвра і так далей. Але ўсё ж таки, навошта так вот гэтае налажванне, якая мэта стаіць? Таму што паміж кіраўнікамі павінны быць добрыя адносіны, толькі дзеля гэтага ці нешта іншыя нейкія падставы? Тут глядзіце, па-першае, ўсё ж такі такая перамова бакоў у складзе дэлегацыі, яны адбываліся толькі ў першы дзень візіту. Далей там ужо пачаліся нейкія такія вельмі дзіўныя мерапрыемствы, хакей пагулялі, там яшчэ некуды, там чайку з Эрдаганам і з Рухані папілі, ну вось нейкія такія сямейныя пасідзелкі. Чаму, у прынцыпе, важна адносіны на ўзроўні кіраўнікоў дзяржавы? Таму што ўсё ж такі і ў Расіі, і ў Беларусі гэта персаналісцкія рэжымы. Гэта рэжымы, дзе найбольш важныя пытанні вырашаюцца адным чалавекам. І у Лукашэнкі ёсць вельмі добры досвед, вельмі паспяховы вырашэння пытанняў з Пуцінам. То бок у тыя моманты, калі, умоўна кажучы, з такімі сістэмнымі расійскімі лібераламі у яго не атрымоўвалася знаходзіць некага паразумення, асабліва па пытаннях грашовых, ён даволі някепска мог дамаўляцца з Пуцінам. Але апошнюю пару гадоў відавочна, што зараз праблемы нават дамовіцца аб сустрэчы. І вось якраз таки мне падаецца, па майму меркаванню, асноўная задача для асабіста Александра Лукашенка як кіраўніка дзяржавы была ўсё ж таки зразумець, наколькі зараз ён можа працягваць быць паспяховым у плане даціскання Пуціна па крытычна важных для Беларусі пытаннях. Вы сказали, што зараз складана дамовіцца пра сустрэчу, але вот цягам некалькі месяцаў 3 сустрэчы. І ўсе яны адбыліся па ініцыятыве расійскага боку, зручны для расійскага боку час. То бок гэта выглядала, так бы мовіць, як вызов
падначаленага да вышэстаячага кіраўніцтва. А калі мы возьмем раней, то, напрыклад, у 17-м годзе былі праблемы, у 16-м годзе да гэтага часу незразумела, калі адбудзецца паседжанне вышэйшай дзяржсавета так званай саюзнай дзяржавы. Калі я не памыляюся, у 17-м годзе гэтае паседжанне адбылося 30 чэрвеня. Хаця звычайна гэта люты і сакавік, таму што там прымаюцца рашэнні, напрыклад, звязаныя з зацвярджэннем бюджэту. З гэтага бюджэта фінансуецца шмат праграмаў вельмі важных і для іх, і для нас. То бок, гэта не рытуальнае такое паседжанне, а якое мае нейкі практычны вынік. Але, напрыклад, у мінулым годзе бюджэт быў зацверджаны проста абменам лістамі. То бок, не зацверджаны асабіста кіраўнікамі дзяржавы падчас сустрэчы, а абменам такімі бюракратычнай працэдурай. Спадар Валерый, вот спадар Андрей так даволі іранічна сказаў пра тое, што чым там займаліся, чайку папілі с Эрдаганам, а вот гэтая сустрэча з тым жа самым прэзідэнтам Турцыі, на ваш погляд, чаму яна была прапанаваная узяць у ёй удзел Александру Лукашэнкаму, каб нейкім чынам адвесці яго ад абмеркавання пытання кампенсацыі, ці ўсё ж таки Лукашенко важны партнёр, ці важны нейкі я не ведаю, дарадчык у гэтым сірыйскім пытанні, якія абмяркоўвалася Расіяй, Турцыяй? Не, бачыце, сустрэча Лукашэнкі з прэзідэнтамі Турцыі і Ірану адбылася вечарам, пасля таго, як усе перамовы іх з Пуціным завяршыліся. Это была таксама форма адпачынку, калі сядзелі, пілі гарбату. Лукашенко расказваў, што у нас таксама ёсць горны курорт у Сілічах. Таму гэта, што называецца, на прыстаўным стольчыку у свабодны ад працы час пасядзелі, пагаманілі у чатырох і ўсё. Гэта такі як бы бонус, які Пуцін выкарыстаў дзеля таго, каб задаволіць Лукашэнку. І Лукашенко быў задаволены, бачыце, ён пасядзеў у кампаніі такой важнай, як бы нібыта і паўдзельнічаў у важных перамовах, і беларускія тэлеканалы паказалі, што ўвогуле гэта быў такі дыпламатычны прарыў, што, так сказаць, для Беларусі важна адносіны і з Турэччынай, і з Іранам. Хаця на самай справе, наколькі я зразумеў, ніякіх там перамоў сур'ёзных не было, проста пілі гарбату. Гэта нефармальная сустрэча і проста такі жэст ветлівасці з боку гаспадара у дадзеным выпадку Пуціна в адносінах да Александра Лукашэнкі. Калі ў цябе ў адным пакоі сидзіць адзін госць, ты не будзеш накрываць стол для іншых гасцей в іншым пакоі і не запросіш таго чалавека, які прыехаў першым. То бок Пуцін сэканоміў. Тут проста такі жэст ветлівасці хутчэй. Я б увогуле не разглядаў гэта як нейкую такую глыбокую задумку падвысіць статус Александра Лукашэнкі за кошт сустрэчы з іранскім ці турэцкім прэзідэнтам. Мы перарвемся на невялічкую паузу. Я нагадаю, што ў нас у гасцях кіраўнік аналітычнага праекта «Беларусь Security Blog» Андрей Паротнікаў і палітычны аналітык Валерый Карбалевич. Мы падводзім вынікі візіту Александра Лукашенка ў Сочы. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Зміцер Лукашук у студыі. Слухайце нас, вернемся праз хвіліну. Плаваю в снезе трамваї, рейк не хочуть. Зранку ти любиш гарбату в зеленому трамваї. Зранку я знову винувати, що ночу тякає. І на записі нібито сон робиться ватків. Так що на тлі древари, тут чорнільна садки. Ти занотуєш спокійно, пусти з-под суші. Викладеш з російних мішку круглий я в уші. Ти занотуєш спокійно, пусти з-под суші. Викладеш з російних мішку круглий я в уші. Хей-йоу, бег по канатах. Занятый для пары вариантов. Эй-ой, пицца и карванда. Сколько шикался, усим будет радость. Эй-ой, бег по канатах. Добрый занятый для пары вариантов. Эй-ой, пицца и карванда. Сколько шикался, усим
Еврорадио. Новини – наша справа. Вітаю каротка пра асноўныя падзеі. У Ружанах узарвалі двухпавярховік, пабудаваны ў 1950-м. Гэта была зубапратэзная паліклініка. Спачатку яго абклалі цюкамі з салонай. Гэта была ювелірная праца, бо трэба было не пашкодзіць суценні. Будынак банку, адлегласць толькі 7 метраў. Выбух прагучаў у суботу паспяхова. Было вырашана, што такі варыянт зносу аварыйнага будынку самы танны. Урад Беларусі пастанавіў стварыць нацыянальны музычны праект, падобны на папулярны ўкраінскі X-Factor альбо расійскі голас. Пра гэта выступіў намеснік прэм'ер-міністра Ігор Петрышэнка. На ягоную думку, такую задачу магло б выканаць сумесна Міністэрства культуры і Белдзяржтэлерадыёкампаніі, таму што беларускія выканаўцы, не маючы ўласнага шоу, ахвотна ўдзельнічаюць ва ўкраінскіх і расійскіх. Рашэнне пра новыя санкцыі Еўрасаюза супраць Расіі будзе прынятае ў найбліжэйшыя 2 тыдні. Пра гэта заявіла кіраўніца еўрапейскай дыпламатыі Федэріка Магеріні. Усё гэта адбываецца з-за ўдзелу Расіі ў інцыдэнты ў Керченскім праліве, калі было захоплена 24 украінскія маракі, якія цяпер знаходзяцца ў розных расійскіх СІЗА. Брытанскі парламент прапанаваў рэгуляваць Facebook дзеля барацьбы з дэзінфармацыяй. Сацыяльныя сеткі, у першую чаргу Facebook, не здольныя спыніць распаўсюд дэзінфармацыі і фейкавых навінаў, лічаць парламентарыі. У аўторак будзе без істотных ападкаў. На асобных участках дарог галалёдзіца, уначы -1, -7, па ўсходзе месцамі да -12, а ў дзень максімальная тэмпература да +10. Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук, і разам з маімі гасцямі Андрэем Паротнікам і Валерыем Карбалевічам мы працягваем падводзіць вынікі трохдзённага візіту кіраўніка Беларусі ў Сочы, дзе ён сустракаўся з кіраўніком Расіі Владзімірам Пуцінам. Яшчэ 2 моманта з таго, што вядома, не шмат па выніку, але вот што вядома, гэта словы Владзіміра Пуціна пра тое, што мы вот тут сабраліся, каб зверыць гадзіннікі, як ідзе вот наша інтэграцыя ў межах саюзнай дзяржавы і гэтак далей. І зноўку нагадваюцца тое, з чаго гэта ўсё і пачалося, са слоў Медведзева, пра эту паглыбленне інтэграцыі 2 краін, пра небяспеку, што ў выніку этой інтэграцыі мы можам страціць незалежнасць і гэтак далей. Словы Пуціна, пра што яны сведчаць, ці калі сведчаць пра што-небудзь, спадар Валеры? Ну, яны сведчаць пра тое, што бакі зноў абмяркоўвалі тое ж пытанне, якое яны абмяркоўвалі 2 разы перад Новым годам у Крамлі. Пра гэта ж Лукашенко казаў, што мы вот дамовіліся неяк праінвентарызаваць усе падпісаныя дамовы ў межах саюзнай дзяржавы. Ну, так яны якраз дамовіліся пра гэта перад Новым годам. І былі створаны некая сумесная працоўная група, якая так і не запрацавала, таму што так і не высветлілі парадак дня, паводле якога яна павінна працаваць. Ну, ось цяпер зноў тое ж самае пытанне абмяркоўвалі. Гэта значыць, што ніякага руху наперад няма. І мне падаецца, што вось тыя развагі Лукашэнкі пра суверэнітэт, незалежнасць, пра тое, што гэта павінны вырашаць народы. У мяне такое пытанне, што гэта працяг тых дыскусій, якія ў іх адбываліся з Пуцінным, працяг той аргументацыі, якую выкарыстоўваў Лукашенко, каб адмовіцца ад сур'ёзнага абмеркавання паглыблення інтэграцыі. Спадар Андрэй, а вы як думаеце? Вот ўсё ж такі у словах Пуціна ёсць спроба даціснуць гэтую вот паглыбленне інтэграцыі, прычым не паглыбленне эканамічнай інтэграцыі, на якую скіраваны афіцыйны Мінск, а менавіта палітычнай? Я думаю, што не, тут не трэба шукаць нейкі падвойны сэнс, ці там нейкую змову. У дадзеным выпадку гэта, па-першае, сапраўды працяг перамоваў па тых тэмах, якія былі акрэслены яшчэ перад Новым годам, але з іншага боку гэта таксама, ну, і гэта ж вечная тэма беларуска-расійскіх адносінаў. Калі паглядзець, то ўвесь час яны абмяркоўваюць перспектывы і стан інтэграцыі апошнія 20 гадоў. Таму ў дадзеным выпадку гэта шмат у чым таксама і дзяжурная заява. Дарэчы, я пачытаў артыкул у маскоўскім камсамольцы,
дзе сцвярджаецца, што штуршок увогуле гэтым размовам пра выкананне дамовы пра саюзную дзяржаву даў Бабіч, пасол России ў Беларусі, які вот нібыта р'яна ўзяўся за выкананне сваіх абавязкаў, прашырсціў усе матэрыялы, паглядзеў тую дамову і вы ж, а яна ж тут вот у нас зусім не выконваецца, адгэтуль усё і пайшло. І у выніку робіцца выснова ў тым артыкуле, што сапраўды, калі вот заўтра-паслязаўтра адыдуць ад палітычных тронаў сваіх Лукашенко і Путін, то саюзная дзяржава атрымаецца увогуле у разбітага карыта, як так бы мовіць, бо нічога там няма. Я не думаю, что тут проблема у новым российском амбассадары. Все ж таки амбассадор не тая фигура, якая может инициировать некий процесс. Я думаю, что у России было принято политичное решение изменить модель белорусско-российской интеграции, может не радикально, но ее чимся подправить после президентских выборов в России. Потому что, зверніце ўвагу, тыя ж сустрэчы ў Сочы былі і летам і осенню, прычым 2 разы, і зноў жа там ніякіх не было паведамленняў пра вынікі. Вось. І яшчэ адзін момант. Зусім недавно перад сустрэчай вось гэтай у Сочы было абмеркаванне беларускага пытання на Радзе бяспекі Расійскай Федэрацыі, што мне падаецца таксама важным. Вось, то бок палітычная вага беларускага пытання у расійскай замежнай палітыцы ўзрасла. Вось гэта, мне падаецца, важная выснова. Ну а Бабіч, як чыноўнік, ён актыўна спрабуе рэалізаваць вось гэтую задачу, якая прынята палітычным кіраўніцтвам Масквы. Спадар Андрэй, мне вот цікава такое назіранне. Гадоў 5 таму вот знайшлі выказванне Лукашэнкі, дзе ён казаў: суверэнітэт, ну гэта ж не ікона. А тут мы чуем суверэнітэт, гэта ж ікона. Так ікона ці не ікона для Лукашэнкі зараз незалежнасці суверэнітэт, і што прымусіла яго паставіцца да суверэнітэта як да іконы цяпер? Ну, па-першае, трэба памятаць, што рыторыка Александра Лукашэнкі мяняецца ў залежнасці ад аўдыторыі, перад якой ён выступае. Адносна чаму зараз гэта ікона? Ну, таму што Александр Лукашенко дастаткова адэкватна ацэньвае, што як у России такая высунутая формула «Ёсць Путин, ёсць Россия», так вось на Беларусі формула трохі іншая. Ёсць незалежная Беларусь, ёсць Лукашенко. Бо як толькі краіна не тое, што нават губіць, будзе абмежавана ў сваім суверэнітэце, палітычная і нават асабістая будучыня Александра Лукашэнкі адразу апынецца пад вельмі вялікім пытаннем. Ён гэта вельмі добра разумее, ён разумее, што фактычна захаванне незалежнасці — гэта захаванне ягоных асабістых перспектываў. Александр Лукашенко, выходзячы да прэсы, сказаў, што найперш вырашаліся падчас размовы з Пуціным гуманітарныя пытанні, аспекты супрацоўніцтва і гэтак далей. Я ўжо пачытаў развагі у Фейсбуку таго ж самага Ігора Тышкевіча, які кажа, што гэта вельмі небяспечна, маўляў, праз гуманітарныя гэтыя ўсе проекты Россия тут будзе русский мир нейкі там насаждаць. Наколькі ўсё ж таки ёсць гэта небяспека ці няма? Ці гэта звычайныя нейкія такія гуманітарныя, нейкія культурныя праекты, якія ёсць паміж усімі краінамі? Небяспека прасоўвання рускага мира ў Беларусі ёсць, і гэта ёсць праблема, якая ў пэўным сэнсе усведамляецца кіраўніцтвам краіны, хаця можа і не до конца. Вось, і галоўная праблема — гэта тое, што расійскія федэральныя тэлеканалы ідуць у кожнай беларускай кватэры па тэлевізару, і гэта вялізны ўплыў. Вось, вялізны ўплыў на масавую свядомасць Беларусі, і гэта стварае сітуацыю, калі беларускае грамадства жыве ў расійскай інфармацыйнай, палітычнай, гуманітарнай прасторы і так далей.
Вось. І таму, што тут можна было абмяркоўваць, я не вельмі разумею, таму што як праблему гэтае пытанне Лукашенко пакуль не выстаўляе жорстка перад Расіяй. Вось. Ну, а тыя практычныя пытанні, якія там абмяркоўвалі, гэта ўвогуле пытанні не прэзідэнцкага ўзроўню. Там як некі досвед расійскай адукацыі пераняць у Беларусі, там ці пытанне пра тое, што беларускія футбалісты не будуць лічыцца замежнікамі ў Расіі, ну это ўвогуле не прэзідэнцкі ўзровень. Спадар Андрей, мы так крыху посмеяліся над словамі Александра Рыгоровича про тое, што мы вот с Путиным можем хоть зараз аб'яднацца, але вось як тут народы России и Беларусі готовыя ці не готовыя до гэтага. Але шмат мы кажам про тое, што і Россия і Беларусь это аўтарытарныя краіны, і меркаванне народаў можа не асабліва брацца да ўвагі. Ці магчыма ўсё ж таки, што вот Лукашенко і Путин вырашаць вот так вот взять і аб'яднацца? Ну, ведаеце, у чым справа, што калі ёсць апеляванне да волі народу, то гэта насамрэч такая вельмі архаічная расійская палітычная традыцыя, нават не расійская, маскоўская, да петроўскай маскоўскай дзяржавы. Калі цар за нешта, але вось халопы супраць, і таму, так бы мовіць, ён вымушаны падпарадкавацца. Альбо наадварот, цар нечага не хочаць, але ж вось халопы чалабітныя шлють, таму таксама народцу насустрач трэба неяк пайсці. Таму ў дадзеным выпадку, калі вось адбываецца апеляванне да волі народу, маўляў, я, так бы мовіць, і за, але гэта азначае, што не. Я не думаю, што ў прынцыпе Путін будзе ставіць перад Лукашенком менавіта асабіста такое пытанне. Тым больш, што практычнай патрэбы ў Расіі ў гэтым няма, і мне падаецца, што шмат у чым гэта такая штучная гістарыя, якая насамрэч мае задачу прыкрыць нейкія іншыя мэты і рухі, якія ажыццяўляюцца ці будуць ажыццяўляцца у сферы беларуска-расійскіх адносінаў. Ёсць у вас падазрэнні, што гэта могуць быць? Складана, насамрэч, як сказаў адзін расійскі спецыяліст, зараз перад Крэмлём такі вялікі выбар блюд, што проста вочы разбегаюцца. Спадар Валер, на 18 там, на 17 число Александра Лукашенко запрашалі ўзяць удзел у Мюнхенскай канферэнцыі па бяспецы. 16, так. Пайшлі загалоўкі такія, што вот Путин не пусціў Лукашенко на Мюнхенскую канферэнцыю. Наколькі ўсё ж таки Путин не пусціў, ці Лукашенко не захацеў, ці сапраўды, як у афіцыйных было паведамленнях, ну вот накладкі по графіку атрымаліся? Цяжка сказаць на самай справе, чаму Лукашенко не паехаў у Мюнхен. Ён нават паспяваў бы, нават калі 15-го ён абмяркоўваў там пытанні адукацыі з Пуціным, а 16-го выступу ў Мюнхене, у яго свой самалёт і фізічна... Ноч наперадзе. Да, фізічна ён і паспяваў. Але, глядзячы па ўсім, пытанне не ехаць у Мюнхен было прынята ўжо там, у Сочы, асабіста Лукашэнкі. І вось гэта выглядае вонкава вельмі няўдала для Лукашэнкі, для яго прэстыжу, таму што МЗС беларускі прызнаўся, што візіт рыхтаваўся. Рыхтаваўся, і вось нечакана ў Сочы візіт не адбыўся. І прычым такая дзіўная адмазка, што там важныя перамовы ў Сочы былі, якія важней за выступ у Мюнхене. А што ж там за перамовы? Перамовы – гэта праблемы адукацыі і пра футбалістаў. Да. Гэта выклікала смеху палітызаванай публікі. І гэта, мне падаецца, стварыла такі даволі моцны удар по іміджу Лукашэнкі і стварыла такое ўражанне, што Пуцін не пусціў. Хаця здавалася б, чаго не пускаць, он Лаўроў паехаў у той же Мюнхен і выступаў там. То бок это не зусім такая антырасійская акцыя, это традыцыйная канферэнцыя. Вось. Но неўклюдныя дзеянні беларускага кіраўніцтва і МЗС і самога Лукашэнкі стварылі вось менавіта такую неўдалую сітуацыю, такі неўдалы удар па іміджу беларускага кіраўніка,
і вонкавы назіральнік можа стварыць такое ўражанне, што не пусціў Пуцін. Дарэчы, ужо не першы раз Лукашенко адмаўляецца ехаць у еўрапейскую сталіцу. Гэта стварае ўражанне, што Мінск вельмі залежны ад Масквы ў пытаннях, асабліва адносін з Захадам, абмежаваны, і без санкцый Масквы Лукашенко не можа нікуды паехаць. Хаця насамрэч, я думаю, што гэта не так, але вось такое ўражанне складваецца неўклюднымі дзеяннямі беларускага кіраўніцтва. Ну, паколькі вось як сказаў Андрэй, што Масква прызначае дату, калі Лукашенко сустрэнецца з Пуціным, то перад Новым годам яго выклікалі на сустрэчу з Пуціным у Маскву падчас святаў, якія былі ў Беларусі. Зараз напярэдадні з такой вот накладкай мюнхенскай канферэнцыі, можа, адмыслова сапраўды это вот так вот робіцца, каб нейкім чынам, я не ведаю, прынізіць ці што вот. Ну, бачыце, сапраўды, калі б там былі важныя перамовы, калі б там гаворка ішла пра тое, што вырашаецца пытанне грошай, да? Ну, было б зразумела, да, грошы это святое, это важней, чым Мюнхен, да? Але ж атрымалася, што трэці дзень перамовы быў пусты абсалютна. І таму ў гэтым сэнсе я не думаю, я думаю, што тут хутчэй все ж такі беларускі бок больш зацікаўлены ў гэтых перамовах, чым Масква. Таму што ў Масквы ёсць час, яна можа пачакаць. У Масквы не гарыць. Гэта для беларускага бюджэту грошы патрэбны хутка і ўвесь час. Таму думаю, што тут нават больш Лукашенко быў зацікаўлены ў гэтых перамовах, і ён хутчэй навязваецца Пуціну на гэтыя перамовы. Спадар Андрэй, тое, што старшыня КДБ паехаў у Мюнхен, пра што сведчыць? Чаму менавіта КДБ? Чаму не міністр замежных спраў? Чаму не міністр унутраных спраў нарэшце? А менавіта вот такая даволі закрытая структура, як КДБ прыбыла там. Ну, яна закрытая для нас, але яна даволі адкрытая, дарэчы, для шэрагу еўрапейскіх спецслужбаў, калі просто нават паглядзець мерапрыемствы, якія адбываюцца ў межах СНД, калі там збіраюцца гэтыя хуралы кіраўнікоў спецыяльных службаў, то там вельмі часта прысутнічаюць прадстаўнікі спецслужбаў Нямецчыны, Гішпаніі, Італіі, Угоршчыны і Балгарыі. Таму, у прынцыпе, КДБ мае даволі добрую камунікацыю ў Еўропе, яны даволі актыўна, наколькі вядома, прынамсі, з дыпламатычных кулаў працуюць у гэтым напрамку, каб пашыраць гэтую камунікацыю, абмен інфармацыяй і гэтак далей, гэтак далей. Таму ў дадзеным выпадку нічога незвычайнага тут няма, тым больш, што ён паехаў як чалец дэлегацыі, а не як кіраўнік дэлегацыі. І, дарэчы, гэта таксама яшчэ адно сведчанне таго, што рашэнне не ехаць было прынята зненацку і абсалютна непрадказальна для беларускага МЗС, таму што Беларусь на Мюнхенскай канферэнцыі павінен быў прадстаўляць прэзідэнт, а на выхадзе прадстаўляў амбасадар. Пры ўсёй павазе да ягонай эксцэленцыі ўсё ж такі статус амбасадара гэта намеснік міністра. То бок нават не прэм'ер-міністр, нават не кіраўнік парламента, а намеснік міністра замест прэзідэнта, ну гэта, ведаеце, конечно, стварае такое, ну гэта не прыгожа, просто гэта сур'ёзная такі іміджавы пракол насамрэч. Давайте все ж таки подвядзем вынік. Што можна сказаць па выніку гэтага трохдзённага візіту? Ёсць нейкія такія вот, ну я не ведаю, хай не прарыўныя, але нейкія поспехі ад яго? Поспехаў няма. Я думаю, што бакі засталіся пры сваіх інтарэсах. Расіі не ўдалося падштурхнуць Беларусь да паглыблення інтэграцыі, як яна кажа, а Беларусь не ўдалося атрымаць кампенсацыю за падатковы манеўр, і таму Беларусь застанецца хутчэй за ўсё без нафтавага гранту, але пытанне вельмі хутка паўстане пра газавы грант. Павінна гэта пытанне вырашыцца да першай палавіны гэтага года. Таму спрэчкі наперадзе. Андрэй, коротка. Ну, сапраўды, асноўны вынік — гэта адсутнасць вынікаў, прынамсі, нам пра гэта нічога не вядома, і калі б там нешта было, то я думаю, што я ўпэўнены, што беларуская дзяржпрапаганда ўжо б турбіла пра гэта на ўсіх вуглах.
Ну вось такі, паводле нашых экспертаў, вынік трохдзённага візіта Александра Лукашэнкі ў Сочы. Такі вынік, адсутнасць выніку. Я нагадаю, што ў нас у гасцях сёння былі кіраўнік аналітычнага праекта Беларусь Security Blog Андрей Паротнікаў і палітычны аналітык Валерый Карбалевич. Это быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У студыі працаваў Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце Еўрарадыё. Дзякуй вялікі гасцям. Дзякуй вам.